Вітаем, гэта дыктатары на палатно. Падкаст, у якім мы акунаемся ў жыцці і спадчыну сусветна вядомых дыктатараў. У кожным эпізодзе мы будзем даследаваць гісторыі тых, хто прыйшоў да ўлады, кіраваў жалезнай рукой і моцна паўплываў не толькі на сваю краіну, але і на ўвесь свет. У гэтым эпізодзе мы звернем вашу ўвагу на постаць з Еўропы Нікалая Чаўшэску. Нікалая Чаўшэску – апошні камуністычны лідар Румыніі. Яго кіраванне было грандыёзным і жорсткім, а яго падзенне і смерць літаральна шакіравала свет. Мы пагаворым пра тое, як Чаўшэску праводзіў сваю знешнюю і ўнутраную палітыку, а таксама пра яго апошнія дні, уцёкі з Бухарэсту, кароткі суд і расстрэл у двары вайсковай казармы. У пачатку 20-го стагоддзя Румынія была канстытуцыйнай манархіяй. Нікалая Чаўшэску нараджаецца, калі вайна імперый хутка рухаецца да завяршэння ў 1918 годзе. У яго была бедная сялянская сям'я, з якой ён сыдзеў у 11 гадоў. У гэтым узросце Нікалая пераехаў у Бухарэст, дзе стане вучнем шаўца. Ужо ў 15 гадоў ён стане членам камуністычнай партыі Румыніі і вельмі хутка ўключыцца ў яе дзейнасць. У асноўным ён разносіў улёткі і удзельнічаў у дэманстрацыях. У міжваенны час камуністы ў Румыніі знаходзіліся па-за законам. Партыя дзейнічала нелегальна і ў падполлі. Яго прыхільнасць да партыі і гатоўнасць цярпець зняволенне за свае пераканання яго будуць неаднаразова арыштоўваць, прынясе прызнання. За год да пачатку Другой сусветнай вайны ён становіцца лідарам камуністычнай моладзі Румыніі. У 1940 годзе яго арыштавалі ў чарговы раз і асудзілі на 3 гады. Пасля адбыцця тэрміну яго не адпусцілі, а перавялі ў лагер. Менавіта ў гэтым лагеры ён засябруе з Георгіем Дэжам, які стане значнай фігурай кампартыі. Пасля прыходу камуністаў да ўлады пра Чаўшэску не забыліся. У 1949 годзе яго прызначылі намеснікам сельскай гаспадаркі, але гэтая сфера была далёкая ад маладога камуніста. У хуткім часе яго пераводзяць на больш уплывовую пасаду. Ён стане намеснікам міністра ўзброеных сіл. Да пачатку 60-х гадоў Чаўшэску стаў вядомай фігурай у румынскай кампартыі, адным з баронаў Дэжа, чалавекам бліжэйшага кола камуністычнага лідара Румыніі. У 1965 годзе лідар камуністычнай партыі Румыніі Георгіо Дэжу памірае. Адным з прэтэндэнтаў на ролі пераемніка Дэжа быў Георгій Апостал. Аднак той быў упэўнены ў сваёй перамозе і ў хуткім прызначэнні на пасаду генеральнага сакратара, што нічога не зрабіў дзеля ўнутрапартыйнай барацьбы. А вось Нікалая Чаўшэску за 3 дні змог заручыцца падтрымкай членаў партыі, і яго абралі новым лідарам камуністаў. Так, у 1965 годзе ў Румыніі надыходзіць доўгая эпоха праўлення Чаўшэску. Цікава, што першапачаткова прыход да ўлады Нікалая моцна не змяніў румынскую палітыку. Безумоўна, яго галоўнай мэтай стала знішчэнне ў розных сэнсах сваіх апанентаў, і гэта праходзіла паспяхова. Чаўшэску нават паўтарыў тое, што зрабіў Хрушчоў з культам асобы Сталіна, аднак свайго папярэдніка Георгію Дэжа ён крытыкаваў акуратна, не высоўваў прамых абвінавачванняў. Паступова Чаўшэску пачаў дыстанцыянавацца ад Савецкага Саюза, ад дробных адміністратыўных пераўтварэнняў, як вяртання былых назваў адміністратыўна-тэрытарыяльных структур да перайменавання ўласна краіны. У тым жа 65 годзе краіну сталі называць сацыялістычнай рэспублікай Румынія. Румынскія гісторыкі лічаць, што рэжым Чаўшэску усталяваўся пасля пераломнага і трагічнага моманту ў гісторыі Еўропы – пражскай вясны. Чаўшэску асудзіў ўварванне савецкіх войскаў у Чэхаславакію. Напэўна, менавіта тады ён зразумеў, што не зможа праводзіць унутраную лібералізацыю, каб застацца пры ўладзе. Дарэчы, за некалькі дзён да савецкага ўварвання Чаўшэску наведваў Прагу і падпісваў з Александрам Дубчыкам дамову аб сяброўстве і супрацоўніцтве. У Румыніі будучы дыктатар стварыў нават народнае апалчэнне. Ён выступіў адкрыта супраць уварвання і ўнутры краіны атрымаў за гэта падтрымку народа. Ва ўнутранай палітыцы супрацоўніцтва з тым, хто дапамог яму прыйсці да ўлады, было непрацяглым. Кіраўнік дзяржаўнай рады Ківу Стойка быў адхілены ад сваёй пасады праз некалькі гадоў пасля таго, як Чаўшэску захапіў уладу, а яшчэ праз 10 гадоў застрэліўся. Гэта не адзіны выпадак, калі членаў старай гвардыі паніжалі ў пасадах, а часам даводзілі да самагубства. Чаўшэску выкарыстоўваў тактыку ратацыі кадраў, характэрную для Сталіна, каб новыя людзі не змаглі замацавацца ва ўладных структурах. Аднак першапачаткова з ідэалагічным кампанентам у Чаўшэску не ішло. Пасля наведвання Кітая, Паўночнай Карэі і В'етнама румынскі дыктатар натхніўся культам асобы, азіяцкім сацыялізмам, сацыяльнымі эксперыментамі. На думку Чаўшэску, менавіта азіяцкія рэжымы з абсалютнай уладнай і жорсткай дысцыплінай давалі адказы на ўсе пытанні па будаванні сацыялізму.
У 1971 годзе Чаўшэску прапанаваў мінікультурную рэвалюцыю. З яе праграмай ён выступіў на пасяджэнні і прадставіў 17 пунктаў па стварэнні адзінай культурнай прасторы, у якой партыі надавалася галоўнае значэнне. Кампанія пачалася з нападзення на пісьменнікаў. Спачатку гэта былі бязбольныя акцыі, але потым іх наступствы аказаліся відавочнымі. На доўгія гады пасарэднасць у навуцы і культуры сталі нормай. Ратацыя кадраў узмацнялася, толькі набліжаныя да сям'і Чаўшэску маглі займаць сваю пасаду некалькі гадоў. У гэтыя гады ўсё прыкметней станавілася роля яго жонкі Алены Чаўшэску. Яна стала другім тварам у партыі і ў дзяржаўным жыцці. У 1974 годзе Нікалай Чаўшэску стаў прэзідэнтам Румыніі. Пасада камуністычнага прэзідэнта была задумана як спроба падмяніць ролю караля, пры якім румыны жылі доўгі час, і стварыць сімвал нацыянальнага лідара. За гады станаўлення Чаўшэску як дыктатар ён змог задушыць апазіцыю ў краіне, забяспечыў сваё палажэнне і стаў недатыкальным вярхоўным уладаром. Чаўшэску быў прыхільнікам Сталіны і ў эканоміцы. Ён праводзіў палітыку інтэнсіўнай індустрыялізацыі, імкнуўся ператварыць краіну ў самадастатковую эканамічную дзяржаву. Асаблівыя намаганні накіроўваліся на нафтавую прамысловасць. Аднак як у палітыцы, так і ў эканоміцы Чаўшэску быў непаслядоўным. Павелічэнне магутнасці нафтаперапрацоўчай прамысловасці прывяло да росту залежнасці Румыніі ад замежных партнёраў. Сярод іх быў Іран, з кіраўніком якога шахам Рэза Пехлеві Чаўшэску падтрымліваў вельмі цесныя адносіны. Крызіс 1978 года і ісламская рэвалюцыя ў Іране паставілі пад удар планы Чаўшэску, і тады ён змушана звярнуўся да Савецкага Саюза. У 1980-е канадскія фірмы будавалі ў Румыніі атамную электрастанцыю, але тады прагрымеў буйны шпіёнскі скандал. Органы бяспекі Румыніі спрабавалі дастаць патэнты на рэактары, таму супрацоўніцтва спынілі. Увогуле Чаўшэску заўсёды супрацоўнічаў з заходнімі краінамі. У 1967 годзе Румынія ўстанавіла дыпламатычныя адносіны з ФРГ. Чаўшэску імкнуўся дамагчыся дэмакратычнай і капіталістычнай часткі Германіі экспарту высокіх тэхналогій. Такой жа логікай ён кіраваўся і ў адносінах з Ізраілем. Незвычайная палітыка Чаўшэску ў адносінах да краін, дзе, падавалася, былі адны ворагі камунізму, развіваліся і ЗША. У 1967 годзе Рычард Ніксан наведваў Бухарэст, а ў наступным годзе ў румынскую сталіцу прыехаў Шарль дэ Голь. Аднак на пачатку, у сярэдзіне 60-х, сваю першую замежную паездку Чаўшэску здзейсніў ўсё-такі ў Маскву. Там ён патрабаваў вяртання румынскага золата, на які быў накладзены сэквестр, то бок забарона карыстання яшчэ ў 1918 годзе. Вядома, у гэтым яму адмовілі. Чаўшэску пройдзе праз розныя этапы ўзаемадносін з СССР, але сярод іншых камуністычных лідараў ён, безумоўна, застанецца галоўным крытыкам Масквы, калі гэта было зручна менавіта яму. Чаўшэску заўжды рухалі жаданне зрабіць Румынію магутнай дзяржавай і атрымаць вялікія даходы. Так, румынскі дыктатар узяў курс на развіццё вытворчасці для экспорту, цалкам ігнаруючы патрабаванні ўнутранага рынка. Гэта імгненна прывяло да дэфіцыту ў краіне прамысловых вырабаў і тавараў першай неабходнасці. Экстэнсіўнае развіццё румынскай прамысловасці праходзіла на фоне якасных змен у сусветнай эканоміцы. Румынскія тавары ў большасці не адпавядалі сусветным стандартам, карысталіся ўсё меншым попытам. Гэта прывяло да таго, што румынскія кампаніі прадавалі свае тавары па цэнах, якія былі ніжэйшыя за рыначныя. А гэта штурхнула Румынію да краін усходняй Еўропы і вельмі невыгадных крэдытаў. Румынія ў хуткім часе апынулася ў поўнай залежнасці ад Савецкага Саюза, які пастаўляў большую частку дэфіцытнай сыравіны. Знешні доўг рос. У 1977 годзе ён склаў больш за 3,5 мільярды долараў, а ў 1981 ужо 9,5 мільярдаў долараў. Эканамічнае становішча краіны пагоршылі разбуральны землятрус і катастрафічныя паводкі. Чаўшэску любіў вялікія праекты. Маштабныя працы па уладкаванні рэчышча ракі Дымбовіц у Бухарэсце, будаўніцтва канала Дунай-Чорнае мора і дварца рэспублікі, з-за якога знішчылі гістарычны цэнтр румынскай сталіцы. А за год да таго, як Чаўшэску забілі, ён захацеў знішчыць 13 000 румынскіх сёл, каб на іх месцы пабудаваць аграрна-прамысловыя гарады. У Беларусі сказалі прасцей – аграгарадкі. Эканамічная палітыка румынскага рэжыму прывяла грамадства да гуманітарнай катастрофы. Праблемы ўзроўню жыцця насельніцтва былі на апошнім плане. У 1982 годзе Чаўшэску заявіў, што Румынія гатовая дэтэрмінова пагасіць міжнародныя пазыкі. Чаўшэску спрабаваў падняць узровень жыцця ў сталіцы за кошт абмежавання спажывання харчовых тавараў у правінцыйных гарадах.
Былі ўведзеныя карткі на хлеб, муку, цукар, алей, малочныя прадукты і яйкі. У 1983 годзе картачную сістэму ўвялі па ўсёй краіне, а ў 1985 годзе ў Бухарэсце. Прылаўкі крам былі пустыя, а калі штосьці паступала ў продаж, як правіла, тавары непрыдатныя для экспарту, то гэта ўдавалася набыць толькі пасля пакутлівых чаканняў у чэргах. Чарга паступова станавілася атрыбутам паўсядзённага жыцця румынскага грамадства. Трагікамічныя сцэны штодня можна было назіраць на вуліцах румынскіх гарадоў. Вельмі часта здаралася так, пыталіся, што чакаеце. Адказ быў, як правіла, такі: не ведаем, што дадуць. Чаўшэску ўсё часцей выказваў незадаволенасць з нагоды нараджальнасці ў Румыніі, і тады партыя стала праводзіць палітыку па павышэнні нараджальнасці ў прымусовым парадку. У 1966 годзе былі забаронены аборты, а ў 1981 годзе на прадпрыемствах і ва ўстановах увялі абавязковы агляд жанчын для выяўлення і рэгістрацыі цяжарнасцей, каб не дапускаць аборты. Бальніцы і радзільні знаходзіліся пад строгім кантролем супрацоўнікаў сакрэтных службаў. Прыпыніць цяжарнасць па медыцынскіх паказаннях дазвалялася толькі для жанчын 40 гадоў, а ў 1986 годзе гэты тэрмін павялічылі да 45. Для тых, хто не знаходзіцца ў шлюбе, увялі падатак. Для сямейных пар, якія доўга былі ў шлюбе і не мелі дзяцей, таксама увялі спецыяльны падатак. Спецыфічна стала адукацыя, якая падпарадкоўвалася патрэбам вытворчасці. У школах скарачалі колькасць настаўнікаў, таму было нормай мець у класе 40 ці 45 вучняў. Паглыбленне сацыяльна-эканамічнага крызісу вельмі хутка правяло да пратэсных выступаў. Першымі адрэагавалі шахцёры. Спецыфічныя ўмовы працы аб'ядноўвалі іх і рабілі сілай. Падставай для пратэстаў стаў новы пенсійны закон. Ён павялічваў узрост выхаду на пенсію шахцёраў з 50 да 55 гадоў, а яшчэ ліквідаваў дапамогу па інваліднасці. У 1977 годзе шахцёры з Лупеня дамагліся прыезду самого Чаўшэску, але гэта было з засмольваннем вачэй. Праз дзень шахцёраў атачылі вайскоўцы і сілы бяспекі. Усе выступы да страйку рабочых у 1987 годзе ў Брашове, адным з галоўных прамысловых цэнтраў Румыніі, былі не такімі сур'ёзнымі. Рабочыя не толькі патрабавалі паляпшэння ўмоў жыцця, але перайшлі да непасрэдных актаў супраціву, занялі будынак партыйнага камітэту. Прыход да ўлады Міхаіла Гарбачова і пачатак рэформаў у СССР выклікалі новае абвастрэнне адносін паміж дзвюма краінамі. Падчас візіту ў Бухарэст у 1987 годзе Гарбачоў у апошні раз спрабаваў пераканаць Чаўшэску ў неабходнасці рэформаў, але гэта скончылася беспаспяхова. Партыйныя лідары працягвалі падтрымліваць эканамічныя і палітычныя авантуры Чаўшэску. Уплыў жонкі Алены і іншых членаў сям'і Чаўшэску намекалі на тое, што ў румынскага камуністычнага рэжыму можа быць дынастычны характар. Ніку Чаўшэску ўсё больш штурхалі ў бок палітычны, а ён усё больш станавіўся значнай фігурай у палітычным жыцці. Жонка Алена ўсё больш стала ўмешвацца ў справу навукі, не маючы пры гэтым ніякай вышэйшай адукацыі. У выніку яна стала першым намеснікам прэм'ер-міністра краіны, а па сутнасці другім чалавекам у краіне пасля свайго мужа. З усіх структур, на якія абапіраўся рэжым Чаўшэску, у найлепшым становішчы аказаліся органы бяспекі, сумна вядомыя секурытаты. Служба бяспекі разам з партыяй кантралявала ўсе бакі жыцця румынскага грамадства. Яны запалохвалі і забівалі прыхільнікаў перамен. Народ Румыніі назіраў за пераменамі, што адбываліся ў СССР і іншых краінах сацыялістычнага блоку. Полымя рэвалюцыі разгарэлася на захадзе краіны ў горадзе Тымішоара. Венгерскі святар-рэфарматар Ласло Тейкіш быў вядомы сваёй крытычнай пазіцыі ў адносінах да рэжыму, ён усё больш станавіўся небяспечным для рэжыму Чаўшэску. У снежні 1989 года Тейкіша вырашылі перавесці ў іншую парафію, а супрацоўнікі міліцыі сілай спрабавалі выправадзіць святара з яго дома. Каля яго дома пачалі збірацца вернікі, якія імкнуліся перашкодзіць сілавікам. Спачатку гэта падавалася адзінкавым выпадкам непакорлівасці, але ўжо ў наступныя дні перарасло ў масавы антыкамуністычны выступ. З Бухарэсту загадалі разагнаць дэманстрацыю сілай. Па дэманстрантах адкрылі агонь. Пацярпела больш за 100 чалавек. Паступова да вернікаў далучыліся рабочыя, і ў выніку яны змаглі ўзяць будынак мясцовага камітэту партыі. Камуністы страцілі кантроль над горадам. Чаўшэску ў гэты час знаходзіўся з афіцыйным візітам у Іране, і ён тэрмінова вярнуўся ў Румынію. Ён спадзяваўся, што гэта нейкая змова імперыялістычных сіл. Увечары 20 жніўня 1989 года ён выступіў на тэлебачанні, назваў падзею ў Тымішоары як выхадку асобных хуліганаў, а за іх спіны нібыта стаяць венгры. На наступны дзень Чаўшэску даў загад сабраць у Бухарэсце мітынг.
Ён збіраўся расказаць больш пра тое, што з яго погляду адбывалася ў Тымішаары, але свой выступ ён так і не скончыў. Замест падтрымкі на плошчы пачаліся беспарадкі. Увечары цэнтр гораду запоўнілі дэманстранты з антыкамуністычнымі лозунгамі, сцягамі Румыніі з выразаным камуністычным гербам. Супраць народнага пратэсту выступілі вайскоўцы і сілы бяспекі, якія ўжылі зброю, і гэта прывяло да шматлікіх ахвяр. Міністр абароны Міль адмовіўся выкарыстоўваць армію супраць народа і затым скончыў жыццё самагубствам пры невысветленых абставінах. Чаўшэску аказаўся ў асадзе ў будынку кампартыі, а людзі пачалі яго штурмаваць. Тады з будынку ЦК падняўся верталёт. Так заканчваўся рэжым Нікалая Чаўшэску. Верталёт быў вымушаны прызямліцца ў 150 кіламетрах ад Бухарэста. Пілота папярэдзілі, што яго саб'юць, калі ён не сядзе. Сямейная пара дыктатару спыніла каля дарогі аўтамабіль, а кіроўца праз час паведаміў у мясцовыя органы пра Чаўшэску жонкай. Падчас той паездкі ў машыне Нікалай пачуў навіну пра рэвалюцыю. На той час дэманстранты ўзялі пад кантроль дзяржаўныя медыа. Чаўшэску разам з жонкай затрымалі ў горадзе Таргавіште. Іх прывезлі на тэрыторыю адной з вайсковых частак. Нікалая і Алену Чаўшэску судзіў трыбунал з 10 чалавек. Пару абвінавацілі ў генацыдзе, падрыве нацыянальнай гаспадаркі і дзяржаўнай уладзе, злачынствах супраць грамадскай маёмасці і спробе ўцячы за мяжу ў Румыніі. Чаўшэску спрабаваў бараніць сябе, абвінавачваў СССР у перавароце, заяўляў, што яго не могуць судзіць на трыбунале. Нягледзячы на пярэчанне абвінавачваемых, прысуд ужо быў даўно вядомы суду. Нікалая і Алену прызналі вінаватымі па ўсіх пунктах і прысудзілі ім смяротнае пакаранне. Пасля вынясення прысуду вайскоўцы завязалі ім рукі, выштурхнулі на вуліцу да сцяны і адкрылі па ім агонь. Праўленне Нікалая Чаўшэску было адным з самых рэпрэсіўных у гісторыі сучаснай Еўропы. Чаўшэску працягваў і ўзмацняў палітыку цэнтральнага планавання. Гэта прывяло да пачатковага эканамічнага росту, а ў доўгатэрміновай перспектыве эканоміка пацярпела ад недахопу эфектыўнасці інвестыцый. У апошнія гады свайго праўлення Чаўшэску спрабаваў выплаціць знешні доўг Румыніі, што прывяло да масавага дэфіцыту прадуктаў харчавання, электраэнергіі, тавараў першай неабходнасці. Людзі жылі ў вельмі цяжкіх умовах. Чаўшэску стварыў культ асобы, прыраўніваў сябе да вялікага лідара і абсалютнага кіраўніка. Секурытата падаўляла любую апазіцыю. Тысячы чалавек затрымалі, катавалі і забівалі за крытыку рэжыма. Дзякуй, што былі з намі, гэта дыктатары на палатно. У наступным эпізодзе мы больш раскажам не пра тое, як заканчваецца дыктатарскі рэжым, а пра тое, як ён можа пачацца. І ў гэтым нам дапаможа гісторыя Адольфа Гітлера.